Школа миру. Так называется новый проект, які сёлета пачынае ў гарадоцкім раёне Віцебскае абласное аддзяленне грамадскага аб'яднання «Беларускі фонд миру». Новый проект накіраваны на патрыятычнае выхаванне падрастаючага пакалення. У 2018-м рэгіянальныя арганізацыі фонду миру працягваюць ажыццяўляць такія праграмы, як памяць, ветэран, клопат, Чарнобыль, дарогамі спаленых вёсак у перыяд Вялікай айчыннай вайны, народная дыпламатыя, свет праз культуру, падтрымка таленавітай моладзі. Гэтыя праекты атрымалі грамадскі рэзананс і актыўна падтрымліваюцца нераўнадушнымі людзьмі. Первая такая проба – развивать сеть школ мира по Витебской области, чтобы такие школы мира, и чтобы мы воспитывали юных миротворцев уже со школьных времен. И мы начинаем этот проект на базе Городокского района. Школа мира, юный миротворец – это участие во всех значимых делах, которые имеют такую патриотическую направленность. Будем праздновать 100-летие наших комиссариатов, и здесь не остались они безучастны. То есть в ближайшее время планируем повесить доску комиссару Крылову в городе Витебске. В принципе, это за счет денег фонд мира. То есть фонд сегодня работает, собирает деньги, наказание, содействие, конечно, и малоимущим, и на воспитание, скажем так, нашего молодого поколения. Ну, можно говорить много. Можно говорить много о тех проектах, которые продолжаются. Это проекты «Сожженные деревни», а другие проекты, я скажу, во всяком случае, в каждом регионе сегодня есть свой проект, который поддерживается фондом мира. Фонд миру накіроўвае сродкі на падтрымку таленавітай моладзі, аказвае матэрыяльную дапамогу найбольш неабароненай частцы насельніцтва, шэфствуе над ветэранамі вайны і працы, удзельнічае ў рамонце і рэканструкцыі помнікаў і абеліскаў, магіл і пахаванняў воінаў і партызан, рэалізуе экалагічныя праекты і удзельнічае ў дабрачынных мерапрыемствах.